Ці можна казаць пра нейкую ясную інфармацыйную палітыку адносна Беларусі не толькі з боку расійскай улады, але і з боку расійскай апазіцыі і расійскай эміграцыі? І ці варта беларусам баяцца расійскага інфармацыйнага ўплыву? Пра гэта мы пагутарым у праграме «Пік свабоды». З вами Алексей Знаткевич. І наша гостя сёння Марыя Садоўская-Камлач, дырэктарка фонду «Свабодная прэса для ўсходняй Еўропы». Марыя, дзякуй вялікі, што знайшлі час пагутарыць. Дзякуй, пра вітанне. Я хацеў бы задаць спачатку агульнае пытанне. Калі паглядзець на расійскія медыі не толькі ўнутры Расіі, але і ў выгнанні, увогуле ці шмат з іх маюць нейкае паслядоўнае асвятленне падзеяў у Беларусі і вакол Беларусі? Калі лічыць, што ў выгнанні расійскіх медыа каля 80, то, канешне, прапарцыйна гэта не шмат. Гэта некаторыя вядучыя медыі, якія мелі беларускую павестку, скажем так, і да выгнання, альбо з моманту свайго стварэння, альбо таксама медыі, якія калісьці запускалі сваю беларускую частку, такія як, напрыклад, медыязона. На мінулым тыдні выйшла расследаванне фонду барацьбы з карупцыяй Навальнага, і ў гэтым расследаванні расійскага бізнэсоўца Леаніда Неўзліна абвінавацілі ў спробе арганізацыі замаху на расійскага ж апазіцыйнага палітыка Леаніда Волкава. Ну, гэтую тэму мы не будзем сёння асвятляць, але часткай гэтага расследавання было тое, што Неўзлін фінансуе выданне «Сота». І «Сота» – гэта адно з немногіх выданняў, якое, так бы мовіць, мае стабільную беларускую павестку, але не толькі стабільную беларускую павестку, але і вельмі паслядоўную пазіцыю. Яно паслядоўна жорстка крытыкуе Святлану Ціханаўскую. Пра што вас сведчыць гэты скандал вакол Неўзліна і «Соты»? Ну, я не ведаю, ці гэта можна называць скандалам. Тое, што ёсць розныя медыі, якія прыхільна ці непрыхільна ставяцца да розных гульцоў у беларускай, ці там грузінскай, ці украінскай апазіцыі, ці ва ўладах, гэта звычайная справа, таму што частка расійскіх палітыкаў, медыяў, ці там алігархаў, яны лічаць увесь так званы рускамоўны свет, альбо свет былога СССР сваёй інфармацыйнай прасторай. Так? І, в прынцыпе, беларусы, калі нам падабаецца тое, што кажуць, то падчас 20-го вельмі шмат, праўда, нова, так скажем, актывізаваўшыхся беларусаў падпісвалася на Максіма Каца. І тады чамусьці ў іх не ўзнікала пытанне, што Максім Кац сваімі месаджамі, што трэба далей там пратэставаць і так далей, ён таксама, як расіянін, аказвае ўплыў на беларускую інфармацыйную прастору. Дакладна так жа, калі Арестович пачаў рабіць першыя камунікаты пасля пачатку вайны паўнамаштабнай ва ўкраіне, беларусы вельмі моцна прыслухваліся да яго, ды і зараз, напэўна, шмат якія беларусы падпісаныя, напэўна, на больш украінскіх военных каналаў, чым на беларускія нейкія рэсурсы, якія даюць, скажем так, павестку міжнародную. Ну, суадносна расіяне і іншыя думаюць, што калі яны да нас прыходзяць, у тым ліку за міжнароднай павесткай, то мы павінны гэтай аўдыторыі, каб яна ў нас заставалася, каб ёй было цікава, давайце беларускую павестку таксама. Так, вы б таксама так рабілі, ну вось прыходзіць да вас з Казахстана, вы падумаеце, не, ну трэба, напэўна, штосьці зрабіць там час ад часу і пра Казахстан, правда? Іншая справа, што, ну, як усе гэтыя праекты, яны маюць пэўныя рэдакцыйныя задачы, але таксама, напэўна, задачы па трафіку. Ну і каму будзе цікава, калі нейкі расійскі праект будзе паўтараць там за ўсімі дэмакратычнымі беларускімі медыямі павестку проста пра палітвязняў, пра тое, што там удалося дасягнуць дэмакратычныя пазіцыі ці штосьці. Найбольш цікавасці прыцягвае скандальны кантэнт, і беларус у гэтым выпадку, калі ўжо не вось так дзяжурна, як, напрыклад, на «Медузе» альбо не рэпартажамі, то так, як у «Соце», тады прыцягваецца ўвага да Беларусі за кошт пастаянных нейкіх там скандальных заяваў. То бок вы лічыце, што гэта менавіта разлічана больш на трафік, бо у мяне было адчуванне, што ў Леаніда Неўзліна ёсць свая павестка. 2 гады таму у інтэрв'ю «Радыё Свабода» ён казаў, што Беларусі трэба сілавы сцэнар зменаў. Ён ужо тады скептычна выказваўся наконт офісу Ціханаўскай, бо, на ягоную думку, офіс Ціханаўскай і сілавы сцэнар, ваенны сцэнар змены ўлады – гэта несумяшальныя рэчы. І
в прынцыпе вось ягоная пазіцыя супадае з тым, што піша, што в прынцыпе не дзіўна, да? Хаця сама Сота зрабіла заяву, што ён ніяк не ўплывае на пазіцыю рэдакцыі. Я хацеў бы спытацца, ці беларусам трэба неяк асцерагацца вось такога кшталту інфармацыйнага ўплыву? І ці мае значэнне, хто фінансуе выданне, якое асвятляе беларускія падзеі? Ці гэта польскія грошы, ці гэта амерыканскія грошы, ці гэта расійскія грошы? Адны і тыя ж крыніцы могуць з часам мець розны падыход да ўплыву на рэдакцыйную палітыку. Напрыклад, больш за 10 год таму, калі Еўракамісія яшчэ працавала ў Беларусі, яна адной рукой фінансавала незалежныя медыа ў выгнанні, а другой дала праект добрасуседскі «Шырокая Еўропа» беларускаму афіцыйнаму дзяржаўнаму першаму каналу пасля таго, як расчаравалася ў тым, што чамусьці незалежныя выданні занадта шмат аддавалі перавагі негатыўным навінам пра палітычную пазіцыю і так далей. Ну, у выніку, здаецца, той праект таксама звярнуўся датэрмінова, таму што, здаецца, не памятаю дакладна, але там нейкія не выконваліся ўмовы пра баланс, бесстароннасць і так далей. Гэта было перад выбарамі 2010 года. Таму, калі б мы проста былі вось так проста падыходзілі, мы б сказалі, ну вось так, еўрапейскія грошы фінансуюць там беларускую прапаганду, альбо наадварот, еўрапейскія грошы фінансуюць беларускую контрпрапаганду. Але праблема ў тым, што гэта была адна і тая ж інстытуцыя, Еўрапейская камісія, проста з рознымі прыярытэтамі. Дарэчы, зараз яна такіх памылак ужо не паўтарае. Дакладна так жа, у залежнасці ад таго, якія умовы ставіць дзяржава, калі яна штосьці лічыць сваім дзяржаўным вяшчаннем, то нават калі расійскі спутнік на пачатку ў Беларусі, туды ішлі былыя незалежныя журналісты і казалі, што ну вось мы пойдзем у беларускамоўны расійскі спутнік, мы будзем прасоўваць беларускую павестку, праўда, мы будзем там бароцца знутры, развальваць ворага, але дэ-факта спутнік з'яўляўся і з'яўляецца расійскім дзяржаўным замежным вяшчаннем. Таму мець ілюзію, што ў нейкі момант, калі трэба будзе, рэдакцыйная палітыка не павернецца ў тое, каб пытанні Беларусі абмяркоўваліся менавіта з расійскага пункту гледжання, што і стала са спутнікам, праўда, пасля падзей 2020 года, было як мінімум наіўна. Адзіная розніца ў тым, што ўсё-такі ў Польшы, у Амерыцы, ў Еўразвязе, у іншых краінах, якія маюць дэмакратычныя ўрады, звычайна вельмі добра разумеюць, што паміж рэдакцыйнай палітыкай і ўладамі павінна стаяць сцяна. Гэта можа быць альбо незалежны савет, як у выпадку Радыё Свабода, USAGM, гэта можа быць хартыя, як у выпадку BBC, праўда, якая кіруе ўсімі іх там правіламі, каб урад Великабрытаніі не мог наўпрост увязацца, ці нейкія яшчэ механізмы, якія аберагаюць медыа ад наўпростага палітычнага ўплыву. Але калі мы паглядзім не на публічныя медыа, не на дзяржаўныя, а на той жа Fox News у Амерыцы, ну дык ён, напрыклад, ад самага пачатку не скрываў сваёй залежнасці. Ён казаў, вось ёсць ліберальныя медыа там разам з New York Times і CNN, іх так шмат, што павінен быць адзін кансерватыўны канал, так, калі ён ствараўся. Таму самае галоўнае, мне здаецца, каб была празрыстасць. Калі мы скажам, што, напрыклад, у праекта Сота, аднаго з двух, бо іх зараз два, наколькі я ведаю, супадаюць ацэнкі палітычнай сітуацыі з алігархам з Расіі, які жыве ў Ізраілі. Ну, цудоўна, яны гэта заявілі, сказалі, што мы стаім на гэтых пазіцыях, і мы іх будзем рэдакцыйна адстойваць. Горш, калі гэта падаецца, ці падавалася б як незалежная журналістыка, аб'ектыўная, якая мае задачу адукоўваць людзей ці даваць ім проста правераную інфармацыю. Той же самы фонд Леоніда Неўзліна, ён таксама фінансуе і Хартію 97, і праект «Еўрапейская Беларусь». Вы сказалі пра празрыстасць. А наколькі празрыстасць увогуле магчымая ў цяперашніх умовах, калі многія будуць пярэчыць, што гэта можа быць небяспечна для кагосьці, хто атрымлівае грошы, ці магчыма для кагосьці, хто дае грошы. А ў умовах, калі магчыма нейкая частка гэтых грошай звязаная, напрыклад, з Расіяй ці з Беларусю, да? Ну, слухайце, калі я не памыляюся, то абодва згаданыя вашы медыа не зарэгістраваны на тэрыторыі Беларусі альбо Расійскай Федэрацыі. Суадносна дзіўна было б чакаць, што гэтыя юрыдычныя суб'екты не будуць падпарадкоўвацца агульнаеўрапейскім ці нейкім там яшчэ ў краінах іх рэгістрацыі правілам па інфармацыі пра фінальных бенефіцыяраў, пра крыніцы інфармацыі і так далей, і так далей. Канешне, сістэма, скажем так,
так інфармацыі пра ўладальнікаў медыяў у розных еўрапейскіх краінах яна не ідэальная. Але ў прынцыпе усе меры і Еўразвяза, і Савета Еўропы, і такіх арганізацый як Journalism Trust Index, яны накіраваныя на тое, каб там, дзе няма непасрэднай пагрозы там жыццю, здароўю і так далей чалавека, ці арганізацыю ўсё-такі раскрываць інфармацыю, якія гэта могуць быць спонсары. Тым больш, што мы ведаем, што шмат якія алігархі, якія фінансуюць, напрыклад, расійскія медыі, ўсё роўна робяць гэта праз нейкія афшорныя кампаніі на Кіпры ці ў іншых месцах. Таму, калі хтосьці пабачыць такое фінансаванне ў афіцыйных фінансавых, скажем, дакументах еўрапейскай арганізацыі за мінулы год і не будзе разумець, якая крыніца, тады можна заподозрыць, што гэту арганізацыю беларускі рэжым фінансуе і хтосьці яшчэ. Таму я лічу, што тым арганізацыям, якія зараз ужо даўно існуюць на тэрыторыі Еўразвязу, можна паступова становіцца больш празрыстымі ў тым, якія крыніцы атрымання іх даходаў, настолькі, наколькі гэта магчыма. Бо гэта будзе падтрымліваць іх давер да іх, і суадносна падтрымліваць іх аўдыторыю. Марыя, вы ўжо сказалі пра спутнік. Вы назіраеце, як мяняецца падыход, інфармацыйны падыход расійскай дзяржавы і расійскіх дзяржаўных і калядзяржаўных СМІ да беларускай павесткі і да ўплыву на беларускую аўдыторыю за апошнія гады? Апошнія 4 гады, мне здаецца, што калі раней Беларусь успрымалася як такой рынок, на які трэба зайсці, нейкім чынам спадабацца гэтым беларусам, там рабіць нешта, як спутнік рабіў там шмат пра беларускую культуру, гісторыю там і так далей, і толькі кропкава выводзіць на расійскую прапаганду, то зараз зразумела, што на інфармацыйным узроўні Беларусь ужо ўспрымаецца як частка расійскай інфрапрасторы, там, дзе гаворка ідзе пра ваенныя дзеянні Расіі на тэрыторыі Украіны, але таксама у такіх пытаннях больш шырокіх, можна сказаць, светапоглядавых, там, дзе ідзе пра супрацьстаянне Расіі і суадносна Беларусі, усіх там з ёй сяброўскіх краінаў, там, напрыклад, гэтым каштоўнасцям ліберальнага захада. Таксама больш актыўна, і не толькі праз медыі, але праз Міністэрства адукацыі, праз стварэнне розных цэнтраў па падрыхтоўцы да іспытаў, пачынаецца ўздзеянне на моладзь, так? Здаецца, у мінулым годзе столькі ж моладзі паехала ўпершыню вучыцца ў расійскія ВНУ, колькі ў заходнія ў Беларусі. І я так разумею, што задача ў тым, каб усё больш і больш маладых людзей з Беларусі выбіралі гэту прывабную, даступную Расію, а не гэты невядома які захад, у які цяпер цяжэй патрапіць. Таму я лічу, што інфармацыйны ўплыў расійскай інфапрасторы на Беларусь, ён даўно перайшоў межы толькі інфармацыйнага ўздзеяння праз медыа. Ён зараз на тым, што у Празе праходзіць ужо незалежная выстава, дзе проста кажуць усе кніжкі на рускім, выдадзеныя, значыць, па-за межамі Расіі, так, на рускай мове. І ўжо ніхто там не кажа, што мы запрашаем беларусаў усіх, мы запрашаем усіх рускіх выдаўцоў. Гэта спроба некаторых незалежных расійскіх медыяў таргетаваць супольнасці эмігранцкія, не толькі расійскія, але таксама зноў-такі ўсе шырока расійскамоўныя. Таму мне здаецца, што гэты расійскі ўплыў ён адбываецца ў двух, скажем так, сферах, у выгнанні і ўнутры Беларусі, і каб штосьці яму супрацьпаставіць, трэба большая мабілізацыя розных людзей ўнутры грамадства, не толькі незалежных медыяў. Мы закранем эти две темы асобна. Першае, вы сказали наконт менавіта дзяржаўнага падыходу, расійскага дзяржаўнага, так бы мовіць, уплыву. І раней, калі казалі пра расійскі інфармацыйны ўплыў, найбольш гаварылі пра тэлебачанне, таксама пра гэтыя каналы кшталту спутніка. Але ці бачыце вы апошнія гады нейкія іншыя новыя сучасныя спосабы, калі расійская інфармацыя прыходзіць да беларускай аўдыторыі не праз гэтыя традыцыйныя каналы, а праз нават, можа быць, не традыцыйныя сацыяльныя сеткі, а праз нешта іншае? Слухайце, в прынцыпе, тут як бы пытанне таго, як эта інфармацыя прыйдзе,
яно можа быць зусім розным спосабам. Напрыклад, у Варшаве, дзе я зараз знаходжуся, на вуліцах стэнсіламі прастаўлены штампы, што па-ангельску, што прэзідэнт Украіны узурпатар па 103 артыкуле Канстытуцыі. Ясна, што гэта робяць найхутчэй расейцы на ангельскай мове і на палякаў. Да? Суадносна мы таксама мусім зразумець, што вось гэтыя вось усё больш гібрыдныя спосабы данашэння інфармацыі праз розныя графіці, праз надпісы на, напрыклад, беларускіх культурных цэнтрах у Еўразвязе, праз нейкія вось такія вось спосабы як бы падначаліць сабе артыстычна-культурную прастору, праз тое, што, як вы ведаеце, напэўна, канадскі ўрад, не разабраўшыся, прафінансаваў фільм «Рускія на вайне», які зараз сам жа спрабуе як бы нейкім чынам спыніць ад паказаў, да, дзе ні аднаго разу не прызнаецца, што расейцы зрабілі ваеннае злачынства. Гэта ўсё насамрэч спосабы па-за традыцыйным тэлебачаннем, там радыё і нават па-за традыцыйнымі вэб-сайтамі, якімі расійскі свет афіцыйны спрабуе дагрукацца да сумнеючых. І яшчэ адзін спосаб гэта розныя суполкі, якія, напрыклад, прасоўваюць вельмі радыкальны кансерватыўны падыход да жыцця. Вось усе гэтыя традыцыйны там мужчынскі свет, як павінна выглядаць сям'я. Такая суполка ў тэорыі можа быць абсалютна беларускамоўнай і абсалютна ніякіх іншых азнак, што яна падтрымлівае Пуціна, не паказваць. Але наўпрост трансляваць тое, што там транслюе расійская праваслаўная цэрква у сваіх апошніх там заявах. А ці абавязкова гэта сведчыць, што гэтыя людзі звязаныя неяк з рускім светам? Ці, магчыма, яны проста маюць такую ж самую ідэалогію? Глядзіце, Расія вельмі рэдка ўвогуле апошнім часам прасоўвае нешта як рускі свет. Вось гэты час гэтых культурных цэнтраў ці чаго, ён скончаны, бо ім крыху пазакрывалі, скажем так, магчымасці. Таму Расія бярэ і глядзіць, якім чынам я магу паўплываць на людзей, якія не любяць Пуціна, але не любяць, скажем так, правы чалавека. Да? У заходняй трактоўцы. І калі ў нейкім грамадстве гэта будзе, напрыклад, падтрымаць суполкі, якія супраць прызнання змены клімата альбо таго, што зямля круглая, ну дык вось у Славакіі, напрыклад, 40% сказалі, што яны не ўпэўнены, ці зямля круглая на нядаўнім апытанні. Гэта сапраўднае пытанне, не жарт, да? А ў Чэхіі там 8, здаецца. Вось, то бок, я не кажу, што ўсе гэтыя людзі абавязкова расійскія агенты, але я ведаю, што суполкі гэтых людзей, так же, як мы бачылі, як спадар, здаецца, Азаронак, ці Тур, хто там выкарыстоўваў? Тур, здаецца, так, псеўданім, каб пранікнуць у беларускія чаты і расказваць, як там, да, не працуюць беларускія, значыць, дэмакратычныя сілы. То бок ясна, што ўдзельнікі гэтых чатаў, яны не спрост расійскія агенты, правда? І тыя людзі, якія раздзяляюць яго пазіцыю, таксама. Але там беларускія. Але тое, што там быў вось такі Ігар Тур, гэта абазначае, што такіх тураў і таксама расійскіх там дастаткова шмат. І трэба проста гэта памятаць, калі хтосьці пачынае, скажем так, дастаткова масіравана, адначасова і крышку штучна распаўсюджваць адзін і той жа наратыў, падумаць, ці не спроба гэта зманіпуляваць вашай супольнасцю. Не абавязкова расіянамі, кітайцы таксама маюць свае інтарэсы, іранцы там і так далей. Вось вы ўжо сказалі пра, напрыклад, кніжную выставу, дзе адбываецца выданне, дзе паказваюць выданне расійскіх кніжак за мяжой і кніжак на расійскай мове, і туды нібыта, ну, там запрашаюць усіх, не толькі расейцаў, але любых расійскамоўных. І такога кшталту праекты, калі яны арганізуюцца людзьмі, якія мусілі з'ехаць з Расіі, магчыма, праз палітычныя перакананні, ці бачыце вы ў гэтым нейкую праблему, нейкую небяспеку? Вось, і калі вы размаўляеце са сваімі расійскімі калегамі дэмакратычнай, так бы мовіць, скіраванасці, ці бачыце вы ў іх вось гэты намер, так бы мовіць, паглынуць усіх, хто не толькі, можа быць, размаўляе, але проста разумее расійскую мову і вцягнуць іх вось сваю інфармацыйную арбіту як мага больш? Слухайце, ну, усе людзі вельмі розныя, і я, калі упамянула гэтую кніжную выставу, яна, дарэчы, менавіта кніжная выстава на рускам языке кніг, то бок не было што расійскіх. Калі б, напрыклад, гэта была кніжная выстава кніг расійскіх эмігрантаў, так, я бы, напэўна, нават больш была зацікаўлена ў ёй, таму што мне тады больш зразумела, што гэта такое ў параўнанні з тым, што проста все кнігі на рускам, да?
Але я не кажу, што гэта пазітыўна ці негатыўна, я кажу, што гэта вось такі ўзаемны ўплыў культур, і што калі мы як беларусы хочам нейкім чынам ўсё-такі сваю тоеснасць тут захоўваць, то мы павінны падумаць, ці мы ў стане таксама арганізаваць мерапрыемства, якое будзе не толькі беларусаў запрашаць, так, вось, ну, беларусы для беларусаў, але, напрыклад, наша агульная культурная спадчына, да, там некалькі нацый і так далей, там чэшская Беларусь, штосьці яшчэ, наколькі гэта магчыма для таго, каб прыхадзілі больш, чым прадстаўнікі толькі адной нацыі. Магчыма, каб прыходзілі таксама расейцы і чамусьці вучыліся пра нашу гісторыю, пра тое, што не ўсё так, як пішуць у падручніках. Што тычыцца людзей, якіх я ведаю з расейскай сферы, не скажу, што ў мяне там зараз засталося шмат калег, некаторыя з іх вельмі актыўна спрабуюць падтрымаць дэімперыялізацыю і дэкаланізацыю вось гэтых вось прадэмакратычных расійскіх рухаў і асоб. Яны ствараюць адмысловыя неўрадавыя арганізацыі, яны пішуць кнігі, выпускаюць артыкулы, яны прызнаюць свае памылкі яшчэ нядаўнія. І некаторыя успрымаюць гэта больш у стылі кшталту, вось давайте спачатку мы усталюем дэмакратыю, вось, а пасля ўжо будзем разбірацца, хто там каго каланізаваў, ці там разбірацца, як мы вучылі гісторыю. Мне здаецца, вось гэта якраз такі задача для расійскай грамадзянскай супольнасці паспрабаваць выкарыстаць гэты шанец, што столькі зараз сотень тысяч іх знаходзяцца па-за межамі Расійскай Федэрацыі, каб узбагаціць сваю культуру, свае ведамі пра той эфект, які прынесла Расія. Дарэчы, «Украінская праўда» зараз выпускае падкаст сумесна з маім добрым калегам Максімам Арыставі, які называецца па-ангельску «Матрёшка of lies», «Матрошка няпраўдаў». Так? І там дастаткова добра на падставе ягонай кнігі распавядаюцца пра розныя гістарычныя перыяды і аспекты расійскага каланіялізму. Я вось вельмі раю тым англамоўным расейцам, беларусам і іншым, хто могуць паслухаць, таму што гэта вельмі цудоўны зроблены матэрыял. Дзякуй вам вялікі за гутарку. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, нашай госцей была Марыя Садоўская-Камлач, дырэктарка фонду «Свабодная прэса» для ўсходняй Еўропы. З вами быў Аляксей Знаткевіч. Гэта была праграма «Пік свабоды» на канале «Свабода Прэміум». Калі для вас гэта бяспечна, калі ласка, паставце лайк пад гэтым відэа, падзяліцеся ім. Гэтак яго змогуць пабачыць больш людзей. Заставайцеся са свабодай.